Альгерд Бахарэвіч. Папяровы голем. Літаратурныя зацемкі. Кніга пачынаецца з афарызмаў, і я згадваю, як сёння дужыя свету абзываюць адзін аднога папяровымі тыграмі. Быццам хлопчыкі, што гуляюцца ў вайну, імкнуцца такім чынам прынізіць вайсковую магутнасць іншага. А яшчэ мне згадваецца мая ўласная колішняя задума сабраць анталогію беларускага афарызму. Вось будзе сілішча. А людзі ў адказ пачалі слаць мне радкі з песень. Кшталту «Мой родны кут, як ты мне мілы». А я задумаўся, што ж такое афарызм і чаму гэта не афарызм, чаго тут не хапае, хіба парадоксу. А ўрэшце выснова склалася пра тое, што афарызм гэта не тое, што ты сказаў, а тое, як сказаў, прычым сказана мусіць быць прыгожа. Проста прыгожае выказванне, запамінальнае адразу як той родны кут, як словы з песні. Афарызм так і запамінаецца. Можна нават не ведаць, хто аўтар, а проста выбітная фраза з песні будзе сама круціцца ў галаве, пакуль табе не абрыднуць гэтыя паўторы. Важна запомніць, што афарызм зусім не формула мудрасці, якой здаецца, а апранутая ў яе прыгажосць. Не больш за тое. І напавер, бадай усякае крылатае выказванне да праўдзівасці не мае ніякага дачынення. Бахарэвіч піша, калі яны не звяртаюць на цябе ўвагі, значыць, яны цябе заўважылі. Устойлівае адчуванне, што недзе ўжо такое чытаў, можа, у Станіслава Ежылеца, даказаць немагчыма, ды не патрэбна. Іншая рэч, ці так важна, калі ў галаве круцяцца словы песні, а ты не ведаеш, чыёй. Ідзе вайна, і яны, відавочна, адсочваюць цябе. Хоць бы і таму, што ты для іх экстрэміст, а не проста ахоплены маніяй пераследу. Важна, што ты ёсць як беларуская культура. А ў рэжыму гэта ўсё, што ён мае у выглядзе папяровага ворага, бо больш у яго ўвогуле нічога няма. А захапіць Беларусь, прытым не маючы ніякага нічога, да беларускай культуры гэта страх пустаты жыцця. Гэтая кніга пра досвед, вынесены ў часе пісання кніг. Насамрэч, калі пішаш фабулярную прозу, усё пра сябе там не надаецца, збіраецца ў адмысловую кнігу. Бахарэвіч піша, найвялікшая таямніца, што пра цябе насамрэч думае чалавек, з якім ты жывеш. Але гэтая таямніца мае невытлумачальную назву «давер». Я кажу сабе, ну добра, я мяняю хоць якую таямніцу на ўсеабдымны давер і не займаюся раскрыццём тваёй умоўнай службы на КГБ. Насамрэч, з гэтага ўсё і пачынаецца. Не дзіва, што кожнаму тут адкрыецца сваё дыскавері. Мне таксама пра сябе. Ты ніколі не жыў у часы атэізму, вось у чым рэч. Яны ўсе ў штосьці верылі. Бо, калі задумацца, вакол цябе ў тыя часы панавала сапраўдная рэлігійная прапаганда са сваімі чырвонымі багамі, скуранымі святымі, піянерамі-пакутнікамі і крывавымі рытуаламі. Канец цытаты. Натуральна, што большасць нашых думак не нашы, а калісьці намі дзесьці вычытаныя. Дзіўна было б, калі б аўтар не даваў тут урокі літаратуры.
веліч задумы. Вось з чаго пачынаецца літаратура, а зусім не з першага сказу. А першы сказ, ён вядзе цябе толькі ў надумлівую роспач. Можна спрачацца, часта веліч задумы і хаваецца ў першым сказе. Скажам, груша цвіла апошні год. Гучыць як падпал неверагоднага пажару, як запячатаны эмацыйны выбух, як пачатак лета ў сезонах Вівальдзі. Можа быць, веліч задумы мусіць быць закладзена ці не закладзена ў першым сказе. І ўвогуле веліч задумы гучыць як скрэпа, як мёртвы крапёж. Ці гэта яшчэ не ўчорашні дзень, можа лепей сказаць лёгкасць задумы. Альгерд Бахарэвіч. Папяровы голем. Літаратурныя зацемкі. Бахарэвіч піша: «У мяне даўні вялікі канфлікт з беларускай літаратурай. Маўляў, яна традыцыяналістка, прадказальная панылая з пенай на вуснах і непахісная, як усе традыцыяналісты і рэтраграды. Мне цяжка ўявіць сёння такіх персанажаў, якія б вычарпальна прадстаўлялі беларускую літаратуру. І сам канфлікт мне бачыцца менавіта даўнім і пазасталым у той даўніне. Прынамсі, нават водгукаў пра яго не чуваць, і я думаю пра самога аўтара Бахарэвіча, далёка не апошняга прадстаўніка беларускай літаратуры, на якога точыць зубы цяперашняя антыбеларуская прапаганда. Той, хто мае асабістыя рахункі да тыраніі. Беларуская літаратура нікому не цікавая на захадзе. Мы цікавыя ім толькі як ахвяры або як сведкі, але не як аўтары. Ідэальнае вызначэнне Менску – горад, пра які што не скажаш, усё заўсёды няпраўда. Як пра афарызм, праўда? Каб мова жыла і развівалася, трэба не толькі размаўляць па-беларуску ў жыцці, але і пасля смерці. Пра жывучасць мовы найлепей кажа колькасць зробленых ёй надпісаў на магільных помніках, колькі іх у Беларусі. І 0,5% не набярэцца. Канец цытаты. Калі гэта адзін помнік на 10 магіл, дык я б не спяшаўся са сцверджаннем, хоць і гэта, вядома ж, мізер. Але што тут важнае, што кожны чалавек можа павярнуць гэтую завядзёнку, проста зразумець, што памерлыя сваякі для яго бясцэнныя, як і тая зямля, у якую яны леглі, як і яе будучыня. І гэта вырашае ён, маленькі, нязначны, няважны чалавек. Часта думкі набліжаюцца да праўды вельмі блізка. Бахарэвіч піша: «Людзі вырабляюць перш за ўсё шум. Бессэнсоўны шум, ад якога нікуды не схавацца. З гадамі яго чуваць усё мацней, і часам ты папросту вар'яцееш ад яго несупыннасці і бязглуздасці». Канец цытаты. Як бы гэтых усіх хоць бы убачыць, як бы іх дакладна назваць. І тады ўсю сентэнцыю давядзецца пачаць не са слова «людзі», бо так мы завем тых, хто папросту вар'яцее. Застаюцца тыя, хто вырабляе шум. Як мы іх назавем? Можа, чыноўнікі, самыя бескарысныя людзі ў Беларусі, якія, уласна, і займаюцца вырабам шуму.
Можа, мы папросту не ўсё дагаворваем да канца? Пра культуру, на мой погляд, усё трохі складаней, бо нас, як мінімум, дзве культуры счапіліся не на жыццё. Расейская бадзёрая, як СВО, і беларуская у вечным прыніжэнні. То бок, цэнтральная характарыстыка ўсёй культуры і немагчымая, кшталту культура не абавязкова нешта добрае ці культура па-за катэгорыямі добра і зла. Якая культура? Которая? Для многіх гэта яшчэ пытанне выбару, а для удмуртаў, напрыклад, ужо і выбару няма, бо гэта пытанне стрыжня і выжывання. Ці выжыве наша культура, гэта кшталту, ці выжыве наша цывілізацыя, наша прырода. Па-мойму, для нас гэта абавязкова нешта добрае, бо гэта тое, чаго ніхто апроч нас не робіць і не зробіць. Бахарэвіч піша: дробныя рамеснікі, графаманы, лукашэнкаўскія халуі на службе ў прапаганды не культура, але і там тэарэтычна магчымае з'яўленне таленту. Канец цытаты. Але гэта будзе маскоўскі талент, а не беларускі, які і ўпішацца адразу ў расейскі тэлевізар. Альгерд Бахарэвіч. Папяровы голем. Літаратурныя зацемкі. Мне не падабаецца савецкая рубрыкацыя, калі матэрыялы на тэму культуры ставяць у канцы нумару. І мне падабаецца тое, што рабіў Ежы Гідройц. Інтэлектуальная раскоша. Выдаваць палітычны часопіс пад назвай «Культура». Мне здаецца, такое развязанне мог прыдумаць толькі беларус і Мянчук. Дзіўна ў адным шэрагу культуры разглядаць газеты, яшчэ беларускі лім і маскоўскую саўбелію. Нават пры ўсім прапагандызме і немагчымасці там друкавацца якраз таму, што гэта не культура. Гэта не наша культура. Як наркамаўка, як антымоўныя рэферэндумы, як беларусы, мы бачым у іх прышчэпленую хваробу, якую прышчапіў ідыёт, які захапіў уладу ў краіне. Хвароба нездароўя, але яна ўвесь час штохвіліны падтрымліваецца вялізнымі рэсурсамі, тады як здароўе даецца ад прыроды. Калі заяўленая тэма беларуская літаратура, разбор Бахарэвіча будзе цалкам агульны і максімальна адмоўны. Пры гэтым адчуваецца, што выкліканы ён асабістымі прычынамі, а таму не сказаць, каб аб'ектыўны. Але маю ўвагу прыцягвае іншае. Я разумею, што беларускай літаратуры перакрывае паветра іншая літаратура, не беларуская і не украінская, не літоўская з польскай. Па ўсіх параметрах ёй затуляе свет маскоўская літаратура. Я хацеў бы параўнаць яе ўспрыманне як нікому не цікавай на захадзе. Мы цікавыя ім толькі як ахвяры або як сведкі, але не як аўтары. Асабліва цікава параўнаць персанажаў жывых людзей Расеі з персанажамі жывымі людзьмі Беларусі. Па-мойму, надзвычай цікавае параўнанне тых, хто ёсць, з тымі, якімі іх уяўляюць сабе беларускія чыноўнікі, хутчэй за ўсё з тэлевізара. Напэўна, беларуская літаратура мусіць спрычыняцца да фармавання ці дафармоўвання такога вобразу. Розніца адчувальная пры ўсіх фармальных падабенствах, пачынаючы з расейскай мовы беларусаў.
Знаходзіцца мноства несупадзенняў у такім параўнанні характараў, ды і сама беларуская літаратура моцна змянілася за апошнія 3-5 гадоў. Дзіўна, але разуменне расейскай літаратуры я знайшоў у наступнай сентэнцыі. Ад паэзіі чакаеш не разумення, а здзіўлення. Это чыстая праўда пра беларускага чытача. Расейскі шукае якраз разумення. Свет цудоўна можа абысціся без цябе, піша Бахарэвіч, але некалькіх кніг Бахарэвіча мне дакладна ў карціне свету будзе не хапаць. Ну вось ізноў, каб цябе захацелі немцы, трэба, я выбраў толькі адну адметнасць, пісаць па-расейску. Быццам Берлін гэта так далёка, што табе прасцей забыць пра сваё беларускае паходжанне. Я разумею пачуцці Бахарэвіча і рэагую толькі на ягоны новы псеўданім, калі б ён пачынаў нанова. Раман Дурнота. Беларуская літаратура пачвара, яна зжырае ўсё. Мантра, якую аўтар паўтарае, ці каб драпежнікаў адагнаць ад свайго статку, ці каб ніхто і сунуцца не падумаў у тваё ціхае месцейка. Усё знікае ў яе чорнай пашчы. Тэксты, імёны, кнігі, вобразы і адкрыцці, усё забываецца адразу і ўжо ніколі не вернецца да жывых. Ты нікому тут не патрэбны. У прынцыпе, песімізм цалкам можа быць уласцівы аўтару паспяховага праекту, як Бахарэвіч. Гэта як асабістая сатысфакцыя ці поза, якая не нівелюе саміх літаратурных дасягненняў. Можа быць, лепей наракаць, чым убаюкваць сябе. Але і самі нараканні не варта канцэптуалізаваць. Чаму, да прыкладу, ва ўзнікненні новых нацыяў трэба абавязкова бачыць пагрозу вайны? Толькі таму, што з'явіўся Лукашенка. Альгерд Бахарэвіч. Папяровы голем. Літаратурныя зацемкі. Беларусь сыходзіць. Балюча бачыць, як тое, у што ты верыў, паволі пагружаецца ў цемру часу. Але ж, дзякуючы тваёй веры і працы, яна нікуды і не сыходзіць. Амбіцыі рухаюць нас наперад. Чалавек, які піша кнігі, увесь час думае пра татальную заганнасць гэтага свету. Як гэта растлумачыць? Гэта яшчэ адна раніца, мы жывыя і мы разам, і зараз мы будзем снедаць і піць каву. І я думаю, што ўсё, што адбываецца, добрая нагода для шчасця ў зімовы дзень. Адзіны светлы і ціхі момант сярод цёмнага пранізлівага гулу гэтага ебанутага свету. Цудоўнасць толькі і фармулюецца з дапамогай абсцэнтнага расейскага, як наш няпрошаны лёс, слова. Інакш яе з гэтай штодзённасці не дастаць, не вышчыміць. Часам мне здаецца, што Бахарэвіч імкнецца ператварыцца ў Кафку і робіць для гэтага вялізныя ўнутраныя намаганні, якія нават знаходзяць свой плён. На галаве прамалёўваецца кацялок Кафкі, як вычарпальная характарыстыка творчасці. Сімвалізм, капялюш дапаўняе вобраз адчужанага меланхалічнага інтэлектуала, які працуе па начах.
А вось сказ адарваўся ад сентэнцыі і зажыў самастойным жыццём. Мы пратэстуем разам, але забіваюць нас заўсёды паасобку. Дакладна, калі казаць пра забойствы ў лукашэнкаўскіх турмах, магчыма, памылка тактыкі і месца для геройства хаваецца дзесьці тут. Чамусьці расійскія пісьменнікі Бродскі і Салжаніцын разглядаюцца ў адным шэрагу з Хемінгуэем і Місімам. Драбнейшыя не з нобелеўскага спісу не разглядаюцца ўвогуле. Магчыма, і варта дараваць пісьменнікам памылкі, яны таксама людзі, як і мы, але нельга дараваць ім страшныя старэчыя заклікі да забойстваў. Бо часам творы знакамітых аўтараў гэта ўсяго толькі зларадныя крыкі трупаў у чужую будучыню: забі, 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 зрабі тое, на што ў мяне не хапіла духу. Канец цытаты. Не знаходжу такіх сярод беларускіх аўтараў Гарэцкага ці Чорнага ці Караткевіча, бо тут не пра забойства з палітычных матываў. У беларускай літаратуры такіх няма, таму я не магу лічыць гэтае выказванне завершаным. Пад канец кнігі аўтар падводзіць нас да канцэптуальнага разумення. І ўсё ж я чалавек з паперы. Столькі ўва мне выдуманага болю. Канец цытаты. А вось і сітуацыйнае разуменне. Мярзота пануе, бо часцей за ўсё, сутыкнуўшыся з ёй, мы маўчым. Але мы маўчым не з абыякавасці або страху, мы маўчым з гідлівасці, мы баронім сябе. Галоўная прычына панавання мярзоты – натуральная чалавечая гідлівасць. Знешне гэта выглядае як апраўданне бяздзейнасці, але яшчэ адна выснова з прачытанай кнігі: аўтаравы словы не заўсёды варта ўспрымаць як вердыкт. Бахарэвіч піша: дапісаць гэтую кнігу немагчыма. Таму ты проста чакаеш, калі прыйдзе новая і забярэ цябе з сабой. То бок зноў перакладваеш адказнасць на іншых.